Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Сённяшняе абмеркаванне гэтых падзеяў мы працягнем з філосафам Уладзімірам Мацкевічам. Добрый дзень, спадар Уладзімір. Прывітанне. Спадар Уладзімір, я найперш адштурхоўваюся для выбару тэмаў для нашай чарговай размовы ад вашых допісаў. Чытаю уважліва, у адрозненні, відаць, ад шмат каго, хто не вытрымлівае чытаць вялікія тэксты, усе вашыя тэксты, і адзін з апошніх вашых допісаў мяне вельмі так ускалыхнуў, узрушыў. Вы разважаеце пра тое, як рэжым робіць нас слабымі. Тое, як ён робіць нас слабымі, мы бачым па паведамленнях, па гэтых рэпрэсіях, затрыманнях, судах, але гэтага мала ці не? Што яшчэ, на ваш погляд, робіць рэжым для таго, каб зрабіць беларусаў больш слабымі? Так, я думаю, што гэтага мала, бо, ведаеце, ўсё, што мы ведаем пра гэты свет, так бы мовіць, падвойны стан мае, падвойны ўзровень. З аднаго боку, это тое, што адбываецца аб'ектыўна, незалежна ад нашай свядомасці, і іншая справа, чым запоўненая наша свядомасць, і як мы ставімся да таго, што навокал. І вось рэжым доўгі час сваімі сродкамі масавай інфармацыі, сродкамі інфармацыйнай вайны рабіў сябе легітымным. Якім чынам легітымным? Што вядома было, што з 96-го года юрыдычна, дэ юры, рэжым не легітымны, бо парушыў канстытуцыю, зрабіў дзяржаўны пераварот і так далей, але яго легітымнасць нібыта трымалася на падтрымцы народа. І вось усе сродкі масавай інфармацыі, яны рабілі выгляд, што падтрымка такая народная, большасць у рэжыма ёсць. Адкуль гэта бралося, невядома, бо калі выйдзеш на вуліцу, у працоўныя калектывы і так далей, бачыш заўсёды, што прыхільнікаў Лукашенка все меней, меней і меней. Але праз сродкі масавай інфармацыі стваралася ўражанне, што іх болей. І тэлебачанне, і нават незалежнымі сродкамі масавай інфармацыі. То бок карцінка стварала пэўную легітымнасць Лукашенка. У 2020 годзе, летам, потым у жніўні дакладна, мы усвядомілі, што гэта не так, што нас большасць. Але ж было перабольшванне, што 97%. Конечно, это было неправда ад пачатку, і сёння гэта не так. І вось зараз рэжым зноў сродкамі інфармацыйнай вайны хоча вярнуць сабе, калі не легітымнасць, то, скажем так, пэўную ўпэўненасць, што ён мае падтрымку ў беларускім грамадстве. А мы не можам ніяк гэта праверыць з аднаго боку. Хоць усе ўпэўнены, што маі сябры не падтрымуюць яго, можа быць, па тэлевізору тое, што кажуць, і тое, што там апытанні па Чатэм Хаус і так далей, можа і сапраўды ўсё ж такі большасць беларусаў за яго. Вось гэта самае агіднае ў гэтай інфармацыйнай вайне. І наколькі ўсё ж такі мы пагаджаемся, ці як вы напісалі, мы дапамагаем рэжыму рабіць нас слабымі? Так, гэта заўважыў яшчэ ў свой час Бабарыка, яшчэ да таго, як высунуўся ў кандыдаты прэзідэнты. Ён казаў пра вылучаную бездапаможнасць. І вось тое, што мы праз сродкі масавай інфармацыі гаворым пра сябе, гаворым пра нашых лідараў, пішам, скардзімся, культывуем вось гэтую віктымнасць, ахвярнасць. Гэта ўсё нас паслабляе, а значыць, узмацняе рэжым. Вось гэты фактар, які вы адзначылі, што калі пісалі, рэжым робіць і ўжывае для таго, каб нас аслабіць любыя сродкі, гэта
фактор нават садзіць выцісняе за мяжу. Вось як гэта ўплывае? Ну, ведаеце, это мы там у аналітычнай групе неяк разважалі яшчэ напрыканцы мінулага года. Вось чаму здавалася б, калі пратэсты сышлі амаль да узроўню там неіснуючага, там, ну, дваровыя яшчэ былі сходкі там і так далей, да? Ну, на вуліцах людзей няма. Чаму рэжым працягвае рэпрэсіі? Ну і прыйшлі да высновы, што ён займаецца такой лічбавай эквілібрыстыкай, арыфметыкай такой, да? Ён прыкладна прыкідвае, а колькі гэтых пратэстоўцаў, колькі ў яго ворагаў? Ну, калі іх некалькі тысячаў, ну, то можна значна паслабіць іх, пасадзіўшы за краты ці там запалохаўшы і так далей. Калі іх там некалькі дзесяткаў, а то і сотен тысяч, то ўсіх не перасажаеш, таму трэба рабіць, ствараць умовы, каб яны уцякалі. З'язджалі там, неяк знікалі і так далей. Калі выцесніць там сотню, другую тысячаў беларусаў, якія наканаваныя, настроеныя супраць Лукашенка, то і пратэсты зусім перастануць адбывацца, і ўсё, стабільнасць зноў наступіць. Але не адбываецца гэтага. І пасадзілі там тысячи людзей, прапусцілі праз турмы. Шмат, вельмі шмат. Цяжка падлічыць нават, колькі выехала. Ёсць там лічбы, што там 400 тысяч беларусаў за гэты год пакінулі краіну. Ну, вельмі шмат. Але пратэсныя настроі не змяншаюцца. І гэта, напэўна, бянтэжыць рэжым. Ён прыдумляе ўсё больш жорсткія меры з аднаго боку, ну і пачынае ствараць, ведаеце, лакалізаваць у выглядзе карцінкі, вось на сцэне такой, лакалізаваць пратэсты толькі Мінскам. Калі мы бачым, што ў 2020 годзе паўстала і правінцыя, рэгіёны і так далей, то зараз вось гэты ціск на рэгіянальную прэсу, на рэгіянальныя сайты, ён, ну, мае сваёю мэтаю зрабіць выгляд, што ўсе пратэстоўцы толькі вось унутры кальцавой дарогі ў Мінскую сканцэнтраваныя, а правінцыя цалкам за Лукашенко. Вось да чаго ён імкнецца зараз. І думаю, што з цягам часу інфармацыйная вайна будзе набываць ўсё большую вагу у супрацьстаянні грамадства і рэжыму. Вось вы кажаце, пратэсты не спыняюцца, і сапраўды вось мы чытаем там пайшоў там такі-то дзень пратэстаў, але вот по вялікаму рахунку сёння, калі паглядзець, пратэсты гэтыя у чым, наколькі яны абмяжоўваюцца кухняй, ці ўсё ж такі беларусаў не так лёгка пасля ўсяго того, што яны перажылі, загнаць толькі на кухню, а то можа нават і пад коўдру, каб яны толькі там, выключыўшы святло, неяк там пратэставалі. Ну, ведаеце, загнаць на кухні, загнаць пад коўдру, ну, гэта цалкам магчыма. На сённяшні дзень пратэсныя настроі прыдушаныя настолькі, што яны цалкам, ну, амаль небачныя на вуліцах, яны застаюцца ў такой прыхаванай пасіўнай форме. І гэтую мэту рэжым дасягае. Іншая справа, што калі вось людзі, грамадзяне пасіўныя, яны не знаходзяцца у такім моцным кантакце з сваімі аднадумцамі, паплечнікамі і так далей, то гэта, ну, стварае трохі дэпрэсіўныя настроі. А можа, я адзін застаўся, а можа, уже ўсе з'ехалі, а можа быць, усе ўжо перадумалі, і іх пераканаў Лукашенко. І такія думкі з'яўляюцца ў людзей, і гэта яшчэ больш робіць іх пасіўнымі. Таму, ведаеце, я, ну, ніяк, скажем, не хочу ацэньваць людзей, якія з'язджаюць і пакідаюць краіну. Я разумею
прагматычныя мэты і матывы для вас, напрыклад, Зміцер, для журналістаў, якія, робячы сваю справу, забяспечваюць, дамагаюцца сваёй бяспекі, з'ехаўшы, вось вы выходзіце ў эфір, калі там забаранілі Еўрарадыё. Для нацыянальных, агульнанацыянальных сродкаў масавай інфармацыі это цалкам нармальна, прагматычна і разумна. А іншая справа, што калі не застанецца нічога, акрамя вось гэтых сродкаў масавай інфармацыі, то на вас можна, да вас можна прад'явіць такую абвінавачванне, ці там, не ведаю, меркаванне, да, што гэта вы лялькаводы і проста вось плявузгаеце з-за граніцы. Калі не бачна нічога ў краіне, то, ствараецца ўражанне, што і няма нічога. Як ведаеце, пратэсныя настроі ўсё ж такі яны хоць і выбухлі ў 2020 годзе, але яны назапашваліся, яны былі, яны прысутнічалі, але не былі бачнымі. Вось як вырашыць гэтую дылему? З аднаго боку тэрор, гвалт, то бок нельга станавіцца бачнымі, бо вы патрапіце под гвалт. З іншага боку, калі гэта ўсё не бачна, гэта расчароўвае людзей, стварае дэпрэсіўны настрой, і не спрыяе таму, каб мы змянілі рэжым. Таму вось рэжым так і робіць. Падтрымоўвае ўсе фактары, якія памяншаюць яго пагрозу, зменшаюць пагрозу яму. Прогучала такая думка, я думаю, вы яе чулі ці чыталі, што зараз для беларусаў, для, я не ведаю, там, актыўных, неактыўных, увогуле для людзей у такой сітуацыі галоўнае захаваць сябе. Але калі займацца толькі захаваннем сябе, не думаючы пра тое, там, як працягнуць працу, хаця б выехаўшы, ці там што зрабіць, ці увогуле, калі не думаць толькі пра захаванне, то што застанецца ад нас, ад нашай пазіцыі, і што мы з сабой будзем уяўляць, калі мы толькі будзем захоўваць сябе? Ведаеце, я заўсёды разважаючы, это не моя тэма, там не філасофская, не метадолагічная, разважаючы пра асобу чалавека, пра індывідуальную свядомасць, я заўсёды шукаў такія рэчы ў свеце, якія даражэйшыя і больш важкія, чым індывідуальнае жыццё, індывідуальная бяспека, індывідуальны камфорт. Ведаеце, ўсё ж такі радзіма, нацыя, для кагосьці мова у першую чаргу асацыюецца з радзімаю, для кагосьці там мой родны кут, там розныя ўяўленні пра радзіму. Але ўсё ж такі ёсць такія рэчы, якія каштоўныя, больш каштоўныя нават за жыццё чалавечае. Гэта добра вядома рэлігійным людзям, хрысціянам, не толькі хрысціянам. Гэта добра вядома людзям, якія патраплялі ў экстрэмальныя сітуацыі, калі ў іх не было выбару або здрадзіць сабе, і ў гэтым сэнсе згубіць саміх сябе, або ісці на ражон там, неяк. Я нікаму не раю бы, не прагну, не прапаную гераізму там і так далей. Я не люблю гэтага. Хутчэй людзі павінны жыць нармальна, ў небяспецы і так далей. Але ствараюцца такія сітуацыі, калі выбару няма. І вось калі людзі патрапляюць у такую сітуацыю і шануюць ці ставяць сваё жыццё, свой камфорт вышэй за ўсё астатняе, то, ведаеце, як у Завальнюка, там, украінскага паэта, былі словы, што нелюбімымі мрут рэгіёны і царства ад таго, што мы не любім іх. Калі мы захоўваем толькі свой камфорт, не абавязкова жыццё, бо ўсё ж такі тыя, хто схаваўся, тыя, хто з'ехаў, не заўсёды з'язджалі ад пагрозы жыццю.
І вось калі мы просто свой комфорт, свои звыклыя умовы жыцця ставім як найвышэйшую каштоўнасць, то, напэўна, мы здраджваем іншым каштоўнасцям. Так, і з аднаго боку гэта так, і гэта можна толькі канстатаваць, а нікога немагчыма прымушаць. Будьце як Роман Бондаренко, да, які сказаў: я не магу не выходзіць, я выходжу. Выйшаў і загінуў. І мы реально павінны глядзець на гэтыя рэчы. Той, хто будзе ісці на ражон за свае каштоўнасці, можа патрапіць у вельмі складаныя сітуацыі, дзе там 15 сутак это будзе мінімум, а можна ахвяраваць жыццём. Так что тут, не прымушаючы нікаго, я просто разважаю з усімі і кажу: я прыняў дакладнае рашэнне, я нікуды не еду. І я паклапаціўся пра тое, каб і маім родным, і маім блізкім сябрам не пагражала тое, што яны са мной звязаныя. Да? Калі ўжо я рызыкую, то я маю права рызыкаваць толькі сам. Неяк так. Один з наших гледачоў пытаецца, ці ёсць все ж таки які рэцэпт ад гэтай вывучанай бездапаможнасці? Ну, такое таксама уже фактычна класічнае пытанне. Ведаеце, вось это не ўсім, напэўна, зразумела, бо гэтаму не вучылі ў школе. Ёсць такая рэч, як інтэлектуальная мужнасць. Мужнасць, свядомасць, розуму і так далей. Усе пытанні трэба разбіраць, аналізаваць да канца, як бы непрыемнымі не былі высновы, да якіх мы можам дайсці. Вось інтэлектуальная баязлівасць, яна складаецца з таго, што чалавек, бачачы заранёў, што ён прыйдзе да нейкіх непрыемных высноваў, спыняе разважанне. На гэтым базуецца вось гэтая модная рэч, як там пазітыўнае мысленне. Да? Не думаць пра дрэннае. Пра дрэннае трэба думаць, каб яго пазбягаць. І калі мы выходзілі ў жніўні, там усе на вуліцы, там радаваліся і так далей, да, нам не хапала вось гэтай інтэлектуальнай мужнасці. Дадумаць до конца, а што будзе, калі ў нас не атрымаецца? А чаго мы не робім, каб у нас атрымалася? Да? А што мы робім не так, што можа там не прывядзе нас да нашых мэтаў? Вось гэта ўсё інтэлектуальная мужнасць. Адна справа інтэлектуальныя тэхнікі, да, там метады аналізу, логіка, там спосабы разважання і так далей. Гэта інструменты, гэта форма. Але патрэбна яшчэ інтэлектуальная мужнасць. І вось сёння, ведаеце, ўсё пачынаецца менавіта з інтэлектуальнай мужнасці. Калі мы даем у стане, даем сабе магчымасць даводзіць разважанне, мыслення до конца, мы разумеем лепш, разумеем, што мы робім, да чаго прыводзяць нашы дзеянні і так далей. А людзі, якія там просто хацелі, просто прагнулі свабоды, перамогі і так далей, і рабілі абы што. Ну вось, а яны ж не закладалі ў свае разважанні, а чым гэта можа скончыцца? Што там іх лідару, за якім яны пацягнуліся, паверылі, дадуць 14 год, ну хай сабе там, можа быць, рэжым не праіснуе гэтыя 14 год, ён выйдзе раней, але будзе вось гэты год ціску, гвалту 21, а можа быць, ён працягнецца і на 22. Давайте дадзім сабе мужнасць прадумваць до конца самыя дрэнныя рэчы. Тады мы пазбегнем памылак. Толькі так. Інтэлектуальная мужнасць найперш. Ведаеце, я в свой час вывучаў іх мастацкія і біяграфічныя тэксты пра людзей там 30-х гадоў, 20-х, 30-х гадоў. Ведаеце, вось я падлеткам яшчэ пытаўся, як герой грамадзянскай вайны, які там з шашкай ішоў на ворагі, рызыкаваў жыццём і так далей, да? Калі патрапляў у лапы НКВД, здаваў
сваіх сяброў, там, калегаў, сам прызнаваўся ў самых, там, не ведаю, фантастычных злачынствах і так далей. Чаму? Фізічная мужнасць не адпавядае інтэлектуальнай мужнасці. І вось гэтае несупадзенне трэба пераадольваць. На жаль, вся наша школа вучыла, што веды не патрабуюць мужнасці, што веды нічога не каштуюць, што веды гэта задарма даецца, і заўсёды ёсць нейкі дзядзя, там акадэмік, кіраўнік дзяржавы, партыя, якія лепш ведаюць, і трэба проста прыняць гэта. І вось нас адучылі не толькі тэхнікі мыслення, да, вось інструментам, логіцы там і так далей, але вось гэтай вельмі істотнай рэчы інтэлектуальнай мужнасці. Інтэлектуальнай мужнасці, якая тычыцца таго, каб мы не хлусілі самі сабе, што ўсё ідзе добра. Зараз ўсё ідзе дрэнна. І трэба прызнаць гэта і знайсці спосаб, як выходзіць з гэтага. А то, калі прапануеш, а потым людзі кажуць, не, ты толькі сееш там паніку, ці там расчароўваеш і так далей. Ну, прабачце, калі б мы ўсё ж такі рабілі тое, што цвярозыя людзі прапанавалі год назад, год таму, можа быць, мы жылі б у іншай краіне. Так і зараз. Шапказакідальніцтва, там, мары пра 97%, пра тое, што мы там пераможам, не робячы нічога для перамогі, гэта ўсё трусасць, баязлівасць інтэлектуальная. Нежаданне паглядзець праўдзе ў вочы. Вось гэта, ў першую чаргу, сёння патрэбна. Ну, я не ведаю, спадар Владимир, вот про кого конкретно вы вот зараз скажете, потому что калі я размаўляў з усімі, з кім я размаўляў не в эфирах, а так вот шараговымі людьми, сябрамі, усе шчыра прызнаваліся, усе вельмі дрэнна. Ніхто не займаўся з шапказакідальніцтвам і там не казаў, что мы тут зараз вот все одно пераможем не сёння, так завтра. Ну, на сённяшні дзень уже пра гэта немагчыма не гаварыць, і ад гэтага немагчыма схавацца. Калі вы спытаецеся ў мяне, я разважаю вось на гэтым пэўным адлегласці часу, бо тое, што так будзе дрэнна, трэба было думаць увосень, напрыканцы мінулага года, весной гэтага года і так далей. Калі я разважаў, кантактаваў з нашымі лідарамі, якія там прызначалі дзень Ікс нейкі, якія хацелі там рэвалюцыю на 25 сакавіка зрабіць, там яшчэ штосьці, да? Якія казалі, не, мы пераможам там і так далей. І мінулым годам, там, у снежні, напрыклад, я казаў, ну, ведаеце, сёння это я вам кажу, што ўсё каціцца да дрэннага, а вясной, летам вам гэта скажа кожны чалавек пратэстуюць. Вось сёння сітуацыя дайшла да таго, што ўжо немагчыма гэта не бачыць. А бачыць гэтага трэба было за паўгады да гэтага. І раней, так і сёння. Калі я кажу, сёння трэба, скажем, пакінуць. Немагчыма сёння там актыўныя дзеянні, якія перавядуць да пэўнай мэты. Сёння трэба трохі спыніцца і уважліва ставіцца да аналітыкі, прапановаў, якія гучаць у тым ліку і ў вашай перадачы. Да? І выбіраць з усёй інтэлектуальнай мужнасцю, выбіраць найбольш рэалістычныя варыянты, а не западаць на тое, што там за граніца нам паможа. Ну, не дапамогуць нам ніякія санкцыі. І гэта трэба разумець. Не дапаможа нам тое, што яшчэ 2-3 чыноўніка, напрыклад, перайдуць на наш бок, як таго хочуць некаторыя там у НАУ, што немагчыма прызначыць ніякага дня Ікс. Сёння трэба імкнуцца да таго, каб мы вярнулі сабе самім той здабытак, які быў у нас мінулым годам. Давер і пакладанне адзін на аднаго. Салідарнасць і давер. А калі мы пачынаем хлусіць, калі мы пачынаем нешта гаварыць там
вось гэтае пазітыўнае, якое ідзе насуперак відавочнаму, то мы губляем давер адзін да аднаго. І калі нам падсоўваюць тое, што з Пратасевічам зрабілі, я ніяк не ацэньваю самого там Романа Пратасевіча, але нам падсунулі мадэль паводзінаў, вось недакладных паводзінаў. Ты можаш, пакуль ты за мяжой крычаць, які ты змагар там і так далей, да? А калі тебе прыціснулі да пазногця трохі, то ты пачынаеш гаварыць зусім іншыя рэчы. І не абвінавачваючы, не капаючыся ў там свядомасці і душы, нам падсоўваюць мадэль, пры якой мы павінны сядзець як мышы, і маўчаць з аднаго боку, а з другога боку думаць, што ўсё само сабой вырашыцца. Не вырашыцца само сабой. Наш глядач пытаецца, як спадару Мацкевічу бачыцца спроба інстытуалізацыі пратэста ўнутры краіны ва ўмовах тэрора. Тут я не ведаю, можа гэта маецца на ўвазе спроба гэтай народнай канстытуцыі, там рэферэндума, ці што канкрэтна, ці можа быць вы інакш прачыталі гэтае, успрынялі гэтае пытанне, тым не менш вось так цікавяцца. Я заўсёды кажу, што палітычныя праблемы вырашаюцца толькі палітычнымі сродкамі. Калі ў краіне няма выбараў, і гэта відавочна было апошнімі гадамі, не трэба было спадзявацца, што выбары могуць там прывесці да змены нейкай. Так і зараз. Рэферэндум – гэта злачынная рэч у выкананні нашага рэжыму, таму давайте пакінем увогуле спадзяванне на рэферэндум. Давайте пакінем там яшчэ шмат што, там канстытуцыі, пісанне там нейкіх чарговых папераў, мабілізацыйныя прапановы ў час гэтай пасіўнасці і дэмабілізацыі. То бок прапановы збіраць камні ў той час, калі іх трэба раскідаць. І наадварот. Дык вось на сённяшні дзень нам трэба згадаць, скажем, формы супраціву, якія былі уласцівыя таталітарным рэжымам за некалькі гадоў да перабудовы, калі яшчэ святло не бачна было за даляглядам, за гарызонтам. І вось у гэтым сэнсе вельмі і важныя для нас сёння артыкулы, заклікі Вацлава Гавела. Па-першае, гэта пасіўны супраціў, не удзел і не падтрымка. Не зноў потым высунуць там абвінавачванне, што я да байкота нейкага там заклікаю ці нешта такое, але сапраўды байкатаваць усе прапановы уладаў. Вось калі мы казалі пра італьянскі страйк, італьянскую забастоўку, бо арганізаваныя забастоўкі на прадпрыемствах вось по законе у нас немагчымыя, бо не было ні стачкамаў, там ні арганізацыі, і гэты ціск і гвалт таксама перашкаджалі гэтаму. То італьянскі страйк – это зусім іншая справа. Не рабіце таго, што вам кажа на словах начальства. Толькі пад прымусам, калі ён выдасць там пісьменны приказ, нейкі указ там і так далей. Бо ввогуле вось гэты пасіўны супраціў сёння, ён дае магчымасць нам бачыць адзін аднаго, калі мы не робім таго, што патрабуюць ад нас улады. Можа быць, гэта не тычыцца там нашэння масак ковідных там ці прышчэпак ад ковіду, а ўсё астатняе мы можам не рабіць. Дворнік можа адмовіцца зрываць, замалёўваць там пафарбаваны мур, там можа адмовіцца, хай сабе пасылаюць кагосьці іншага, і іншы можа адмовіцца. Можна адмовіцца удзельнічаць у тэлебачанні, у тэлевізійных перадачах, якія робяць БТшнікі па-ранейшаму. Ад шмат чаго можна адмовіцца. І вось гэтая адмова, давайте прикинем просто, вот что мы робим, как бы узмацнять режим. Мы сварымся, давайте перастанем сварыцца. Мы вышукваем ворагаў сярод сваіх. Напэўна, гэтыя ворагі ёсць.
Але мы павінны разумець, што пошук ворагаў і вось паляванне на ведзьмаў больш шкоднае, чым просто салідарнасць нават з сумнеўнымі там людзьмі і так далей. І вось гэта ўсё будзе спрыяць таму, што у нас будзе нарастаць наша сіла, наш патэнцыял. Але не трэба прызначаць там пугаю, там сігналам ці чымсьці, да, пераводзіць патэнцыял у актыўны стан. Для гэтага павінны скласціся пэўныя вонкавыя умовы. Што можа стаць там триггерам і так далей. Калі 2020 год гэта быў годам прэзідэнцкіх выбараў, а ў год прэзідэнцкіх выбараў, нават пры адсутнасці выбараў, усе задаюцца пытаннем, калі не ён, то хто? І вось нам зараз трэба падумаць, а што ў бліжэйшыя часы можа стаць такой датаю, такім днём ці такім месяцам, у які мы будзем думаць аднолькава. Вось спадзяваліся на мясцовыя выбары. Так, мясцовыя выбары, калі б яны адбыліся ў гэтым годзе ці на пачатку наступнага года, яны маглі б шмат што даць, бо ў нас паўсталі там дваровыя, раённыя супольнасці, нешта такое. Ну, сёння улады гэта разумеюць, рэжымныя, і яны адмянілі фактычна гэтыя выбары. Зараз яны натхняюць нас на заняцці там пустымі нейкімі справамі. Там референдум, пісаць петыцыі. Давайте увогуле не звяртацца ні з якімі петыцыямі, прамовамі, просьбамі да гэтых уладаў. Ну, па магчымасці. Я разумею, што калі у вас там здарылася аварія і вода знікла, напрыклад, у кватэры ці там у цэлым доме, то трэба звяртацца, трэба дамагацца. Але ўсё астатняе ігнараваць. Ігнараваць іхнія указы, іхнія там жаданні, все, што сыходзіць ад рэжыму, трэба ігнараваць, ну, а самым мужным байкатаваць. Дарэчы, вось сапраўды пра тое, каб вярнуць давер адзін да аднаго, і вось гэтыя сваркі, я назіраю, што мы тут у сацыяльных сетках ізноў вяртаемся да гэтых некалі для нас звыклых бульбасрачаў, якія спыніліся у 2020 годзе. Быў такі агульны давер і павага, а зараз ізноў вяртаюцца. Колькі ў гэтым вяртанні, ў гэтых срачах, так бы мовіць, ад нашага ўласнага расчаравання, а колькі ад нечага, ну, навязанага? Ну, напэўна, я там от пісаў і казаў у тым, што вы узгадалі там в гэтым стріме, што з аднаго боку рэжым падштурхоўвае да гэтага, засылае сваіх ботаў, сваіх там спецыяльна падрыхтаваных людзей, каб яны закідалі нейкія такія заўвагі, каменты, там, да, каб гэты срач пачынаўся. Абражалі кагосьці, там, нападалі на кагосьці, хлусілі, і на гэта западаюць астатнія, і пачынаецца вось гэта ўсё уже некантраляваным чынам. Але, ведаеце, нават калі гэта робіцца толькі агентурай КДБ, вось закідаць каменчык для сваркі, да, як у, там, скажем, гурт сабакаў там бездомных, да, закінуць кавалачак мяса, яны перагрызуцца паміж сабой. Так вось робіцца і бульбасрачы, калі яны ініцыююцца вонкава. Але мы ж в этом удзельнічаем. І вот часам прыходзіцца просто стрымліваць сябе, каб не адрэагаваць на нейкае абразлівае там выказванне, на несправедлівы наезд, нават на хлусню. Але можа гэта варта рабіць. Есть шмат палітыкаў, скажем, з якімі я не згодны, якія робяць з майго пункту гледжання, ну, просто дурноту нейкую. Але ў гэты час я хочу про гэта маўчаць. Я просто не хочу про гэта гаварыць. Лепш прамаўчаць, чым пачынаць вось гэтую сварку, за якой потым шчэпяцца там десяткі людзей, а то і сотні людзей пачнуць у гэтым удзельнічаць, да, і нічога з гэтага не адбудзецца. Крытыкаваць трэба, але крытыкаваць ужо ну, падыходы, прапановы там і так далей. Ну і вось я трохі, можа быць, адхілюся ад тэмы.
Да? Зараз вельмі часто раздаюцца пытанні. Вот я кажу, у нас дэфіцыт лідарства, няма лідараў, якім мы можам давяряць. Мне кажуць, навошта лідары? Трэба ісці не за чалавекам, а за ідэяй. Ведаеце, усе ідэі уже даўным-давно выказаныя. Все ідэі уже прапанаваныя. А калі няма за гэтымі ідэямі іх носьбітаў, якімі мы маглі б там захапляцца, якім можна было б давяряць, якія былі б прывабнымі, як вось медыйныя персоны, лідары грамадскага меркавання і так далей, то грош цена гэтым ідэям. Яны нічога не вартыя. Ідэі толькі тады, калі авалодваюць масамі і прыносяць пэўны плён, калі спачатку носьбітамі іх з'яўляюцца добрыя, мужныя, выдатныя, кемлівыя людзі. Ідэі без людзей нічога не вартыя. Ну, як і людзі, якія не маюць ідэю, таксама нічога не варты. Так а што, у нас сёння няма такіх? Ні аднаго такога чалавека? Ну, глядзіце, ну, конечно, няма. Да, бо калі там бабарыка сядзіць у турме і час ад часу там ад яго нешта сыходзіць, там хтосьці перадае нейкія выказванні, то гэта нічога, акрамя маральнай падтрымкі, да, падзякі тым, хто яго падтрымоўвае, і натхнення там і так далей. Ідэяў там няма. Ад Святланы Ціхановскай увогуле не варта чакаць ідэю, яна сімвал, і вельмі добра, што яна існуе як такая, але яна выпадкова апынулася ў гэтай ролі, да, замяняючы сабой, падняўшы сцяг замест свайго там мужа Сергея і так далей. Тое, што Вярзе Цыпкала, напрыклад, да, там зараз і на Халезіна паліваючы, там і это самае на Пуціна спадзяваючыся, там і так далей, да. Это нам падсоўваюцца вось носьбіты не лепшых ідэяў і так далей. Сапраўды, носьбітамі ідэяў сёння з'яўляюцца не тыя, хто шукаюць папулярнасці, да, якія проста добра гавораць, прыгожа гавораць, як это ўсім падабаецца. Тут я знаў уже, мог бы узгадаць некалькі вядомых сёння наших палітычных лідараў, просто не хочу сварку распальваць пра гэта. Да? Стаўцеся вельмі уважліва і кемліва да усіх, хто з'яўляецца на экранах ваших там кампутараў, ютубаў і так далей. Да? Стаўцеся крытычна да кожнага там лідара меркавання і так далей. Адбірайце тое, што варта, і флейм, ці як это называется там у сучаснай моладзі, да, тое, што сабака бывает, ветер носіць, пустапарожні трёп, якім перапоўнены нашы сродкі масавай інфармацыі. Зразумела. Ну што ж, будзем спадзявацца, што лідар прывабны для нас і з ідэямі, самае галоўнае, з'явіцца, а мы завершым свае чарговыя бульбасрачы і зноўку будзем ставіцца. Не проста з'явіцца, ёсць кемлівыя людзі, Зміцер, яны ёсць. Просто зноў жа, вось улады рэжымныя, яны працуюць на тое, каб дыскрэдытаваць гэтых людзей і высоўваць, пэўнымі там сваімі прыёмамі інфармацыйнай вайны, высоўваць на першы план тых, хто гэтага не варт. Вось такая справа. Зразумела. Я таким жартаўлівым каментаром завершу нашу размову, якую пишуць. Вось слухаю, усе словы, здаецца, знаёмыя, але нічога не разумею. Ну так вось жадаю вам, каб знаёмыя словы складаліся ў зразумелыя сказы і думкі. Дзякуй вялікі. Владимир Мацкевич, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас. До побачення.